Добрай раніцы. Добрага лістападаўскага дня, сябры. Значыць так, даражэнькія, абуджаемся, прачынаемся, вадой абліваемся, сняданкам падсілкоўваемся і да свята рыхтуемся. Якога свята, спытаецеся? Да музычнага, вядома ж. Арганізацыю яго правядзення бяром на сябе. Ды, уласна кажучы, ужо ўзялі. У эфіры нацыянальны хіт-парад. Мяне завуць Вольга Сацюк, і я, не марудзячы, пераходжу да тых, каму не пашчасціць сёння ўзяць паўнавартасны ўдзел у сённяшняй канцэртнай праграме. Гэта не маё, а глядацкае, значыць, ваша калегіяльнае рашэнне. Глядзіце цяпер, з кім мы некаторы час не ўбачымся, не пачуемся. Мы адпускаем падыхаць гаючым паветрам зялёнай дубровы, неверагодную, яркую, бязмежна таленавітую Ніну Богданову. Адпускаем ненадоўга, так што скажам спявачцы да сустрэчы. У зялёную дуброву пайду к милому своему, запрашае пагуляць, каб не знали бацька маці. Салавейка, ты мой браце, ці не лаялася маці, ці не лаялася маці. Ой, ці была, ці не была, я з казакам гаварыла, я з казакам гаварыла. У зялёную дуброву пайду к милому своему, запрашае пагуляць, каб не знали бацька маці. Як настрой, шаноўныя? Наўрад ці паклонікі Вячаслава Статкевіча скажуць: добра нам, добра. А вось Вячаслаў Статкевіч, нягледзячы на тое, што вымушаны наш хіт-парадны дом пакінуць, так казаў, кажа і будзе казаць, і правільна, думкі, як вядома, матэрыяльныя. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра за столом сядзець. А як наш хазяин парадкі вядзе, а як наш хазяин парадкі вядзе, па поўнай бутэльцы гарэлку нясець, па поўнай бутэльцы гарэлку нясець, па поўнай бутэльцы гарэлку нясець, па поўнай бутэльцы гарэлку нясець. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра ты песенькі пець, як наша хазяйка парадкі вядзець, як наша хазяйка парадкі вядзець. Творчы чалавек, як вядома, не можа жыць выключна па нейкіх вывераных, дакладных планах і нязменных графіках. Але калі гаворка ідзе пра гаспадарку, Зоя Сахончык народнае перакананне падтрымлівае. Спачатку жыўнасць, пасля ўсё астатняе. Ой, з-пад гары, ой, да з-пад кручы, дай рыпяць, дай скрыпяць, скрыпяць возы дучы, дай рыпяць, дай скрыпяць, скрыпяць возы дучы. Возы скрыпяць, дай трашаць яма, дай волы,
сказаў мілы, неверагодную колькасць галасоў тваю падтрымку, Саша, я забяспечу. Хаця, можа, не казаў ён так ніколі. Па вялікім рахунку гэта справы не мяняе. Саша адпраўляецца у адпачынак. Казаў милый, што замуж попросіць. Як за горой, пшаніцу пакосіць. Ён пакосіць, жолета мінае. Ён женіцца, а мяне кідае. Казаў милый. А гурту «Небаян Стайл» мы можам прапанаваць песню новую запісаць. Чаму бы не? Крыху больш вольнага часу у іх зараз будзе. Хаця кажуць, калі ў цябе не пытаюцца парады, то няма чаго ініцыятыву праяўляць. Так што развітваемся з гуртом і ўжо вельмі чакаем вяртання. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю неженатих хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру не можу Марусю додому привезти, не можу Марусю додому привезти. А зараз я прадстаўляю новых чальцоў хіт-параднай каманды і не стамляюся паўтараць. Хай не стоміцца ваша рука націскаць кнопку ўводу на камп'ютарнай мышцы ля прозвішчаў так званых новабранцаў. Ну, хто чакаў, дачакацца не мог з'яўлення самай яркай артысткі нашай эстрады. Хто ўжо і надзею згубіў апладзіраваць ёй да болю ў далонях, хто рукой махнуў на свае ногі, якія даўно ў пляс не пускаліся. Трыумфуйце! У хіт-парадзе Зінаіда Фурор. Ручки вышэй, шановныя, паехалі, бой жыцця! Пайшла дзяўчына з дзелі-карваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ку-ку-ку. Не шкадуем ноги, ручки не падам, сердце не згублю, правды не скажу, кого я люблю, правды не скажу, кого я люблю. Много любила, всех позабыла, кого не знала, с тем жить и стала, кого не знала, с тем жить и стала. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Вырашыў выйсці ў людзі беларускі мажорны гурт «Да Вінчы».
Трэба сказаць, што гэта правільнае рашэнне. Так што вам, паважаныя фанаты, варта падтрымаць сваімі галасамі галоўных у краіне спецыялістаў па Джорна, Доні, Аморе. Садзіся, дзеўка, навз да мяне, нічога не паможа твоё плаканне. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Ehi bella, vieni qua, siediti con me e andiamo a casa mia. Non piangere, ti prego, voglio sposarti. Як же могу с тобой садиться я, коли я татку не дяковала? Дякуй тебе, родный татка, что жили с тобою гладко, боли не будем. Дякуй тебе, родный татка, что жили с тобою гладко, боли не будем. Дякуй тебе, татка, дякуй. Як же могу с тобой садиться я, коли я мамці не дяковала? Дякуй тебе, мамка родна, что жили с тобой лагодно, боли не будем. Дякуй тебе, мамка родна, что жили с тобой лагодно, боли не будем. Добрыя людзі, слухайце мяне, з гэтай дзяўчынай шчасце не міне. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Ну а зараз мы рады вітаць на нашай імправізаванай сцэне гурт «Красоткі». Дзяўчаты рвуцца ў музычны бой і не біцэпсам, і трыцэпсамі. Перамогу здабыць збіраюцца, а талентам, выдатнай песні і, вядома ж, прыроднай прыгажосцю. Ой, вчора я веселенька была. Ой, веселенька, за руб за два гусака я продала. За руб за два я продала, за 3 гроші дударика наняла. Гусака я продала, дударика наняла. Гусака я продала, дударика наняла. Я веселенька была, гусака я продала. Ой, заиграй же дударику на дуде, на дуде. Нехай гора моё, гора пропаде, пропаде, пропаде. Заиграй же ты для мяне, а я с милым погуляю при луне. Выходзіць на музычны рынг у гордай адзіноце не наважылася Святлана Шыманская. З сабой яна ўзяла, так бы мовіць, моцную артылерыю Ігара Аксюту. Немагчыма ўявіць, якім бы мог быць спартыўны вынік, а вось вынік творчы атрымаўся выдатны. Спадзяюся, вы, сябры, ацэніце. Як я молода у гриби пайшла, у гриби пайшла, у чужий пір зайшла. А в пірочку призасталася, з чужим мужем загукалася. Пятухтаєць, я й домов не йду.
ты молода, где ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Где ж ты, мила, волочилася, что по пояс намочилася? Мой миленький, за тобой спала, ручки-ножки на тебе клала. Ой, я, мила, одурачуся, усю ночь не отворачивался. Ой, як ты молода, где ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я молода, за тобою, милый, спала. Неверагодна, але факт. Вакальна-інструментальнаму ансамблю «Чараўніцы» 45 гадоў. Вось гляджу я на артыстак і прыходжу да высновы. Няйначай дзяўчаты ведаюць рэцэпт эліксіру вечнай маладосці. І чамусьці мне здаецца, што яны ўсім сакрэт раскрыюць, калі галасаваць гледачы за іх будуць. А чаму б і не, думаю я. Ой, на дубе, два голубцы гуде, а третья голубка сядет, ды жаркоча, а третья голубка сядет, ды жаркоча. Ой, жаркоча, сядет, ды жаркоча. Ой, жаркоча, сядет, ды жаркоча. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Таку красавицу. Таку красавицу. Таку красавицу. А третья голубка сядет и жаркоча. Любил казак девку, а теперь не хоча. Любил казак девку, а теперь не хоча. Ой, не хоча, а теперь не хоча. Ой, не хоча, а теперь не хоча. Коли я дай знала, да где ж моя пара, то я ж своє лишка дай размалявала. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Сябры, заклікаю вас аддаваць свае галасы за новабранцаў. Дакажыце, што яны вартыя ўвагі і падтрымкі і маюць поўнае права замацавацца на заваяванай у справядлівай барацьбе элітнай хіт-параднай плошчы. А я пачынаю пакватэрны абыход адзінага ў сваім родзе музычнага дома. Зараз даведаемся, каго і на які паверх вы на гэтым тыдні рассялілі. 10-е месца, і гэта сказаць па шчырасці, так сабе тыднёвы вынік для Дмітрыя Каралёва, улічваючы тое, што на мінулым тыдні спявак быў на 8-й прыступцы. Але галоўнае ў нас што? Галоўнае ў нас застацца ў абойме. Дмітрыю гэта ўдалося. Ой, ветер вее, ой, повявае, листья опадае. Ой, плача девка, ой, плача красна, милый покидае. Ой, не
не плачь, девка, ой, не плачь красно. Это не беда, один покине, другий полюбить. Ты еще молода. Ты еще молода. Ой, ходит девка, ой, по надморью, синее море грає, ой, хоче девка, ой, утопиться, море не приймає. Море не приймає. Камень на вуліцы зацікавіў Ірыну Рамановскую. Ну, трэба адзначыць, што ў нас на Беларусі камні сапраўды сустракаюцца незвычайныя. Некаторыя нават растуць. Як, дарэчы, і наша Ірына. Расце яе майстэрства, і, што немалаважна, расце і армія паклоннікаў. Камень за пазухай яны не трымаюць і жадаюць сваёй фаварытцы рухацца далей і вышэй. Ой, на вуліцы камень, ой, на вуліцы камень, каля каменя ліпа, каля каменя ліпа, каля каменя ліпа. Ой, на липе пташочки, ой, на липе пташочки, ой, высоко сядели, ой, далеко глядели, ой, далеко глядели. Сэрца наступнай удзельніцы вялікай канцэртнай праграмы пачынае біцца больш пачашчана і больш гучна і зусім не з прычыны атрымання дрэнных навін. Наадварот, навіна цалкам станоўчая, але яна не павінна стаць падставай для расслаблення і спачывання на лаўрах. Алені Дуброўскай яшчэ ёсць да чаго імкнуцца. І яна, відавочна, здольная на многае. Дакажы гэта, Алена, а пакуль прыемная ва ўсіх адносінах спявачка 8. А ўжо сонейка, а ўжо яснае, сонейка на захадзе, сонейка на захадзе, а ўжо манечка маладенькая, ад мамкі на выхадзе, ад мамкі на выхадзе. Яе мамачка, яе родная, вячэрацу не мае, вячэрацу не мае. Вячэрай, дзіця, вячэрай, родна, там табе няволь будзе, там табе няволь
тебе вышлють по воду. Вода глибока, ключі висока, нельга води достать, нельга води достать. І, доставши води, принесши води, треба усім подати, треба усім подати, як старому, так і малому. На старт выходзіць Ціна Шчасная. Тыдзень таму вызначылі ёй паклонікі першае з канца месца, а сёння у артысткі ў яе каманды відавочны прагрэс. 7-й радок у рэйтынгу. Віншуем з вынікам і запрашаем на нашу імправізаваную сцэну. Давайте разам на пяшчотных марскіх хвалях пагойдаемся. Ой, по морі, море, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, по морі, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. На рушничок стане, ще й до вінця пойде. Молодая дівчина, гулять не буде. Молодая дівчина, гулять не буде. Ой, по морі, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, по морі, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Яшчэ адзін хіт-парадны любімчык. Зараз рыхтуецца да сваіх прыхільнікаў выйсці. Хвалюецца, перажывае. А як жа іначай? Не хочацца заваяваныя пазіцыі губляць. Не хочацца, але так распарадзіўся лёс. З папярэдняга 5-га на 6-е вымушаны перамясціцца сёння Мікіта Бялько. Мікіта, бываюць у жыцці засмучэнні, а ты вазьмі і дакажы, што сённяшні вынік усяго толькі часова недарэчнасць. У суседа дзяўчыначка работать не умее. Эй, эй, касарыкі вы мае, рабіць не прыбіць, жак не перагнецца. Эй, эй, касарыкі вы мае. Эй, эй, касарыкі вы мае. Як пачуе скрипкі рыбкі, як не перарвецца. Эй, эй, касарыкі вы мае. А вічачка, космодачка, хто ж цябе на пасе? Эй, эй, касаре, твоя матачка. Эй, эй, касаре, твоя матачка. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы
я есть сердечко. Эй, эй, косаре, я есть сердечко. Кросны не ткнутся под наши, гнутся ямны, гнутся. Эй, эй, косаре, по наших гнутся. Эй, эй, косаре, по наших гнутся. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, косаре, вы косарики мои. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, косаре, вы косарики мои. Заяем молотую, три казаки бьются. Эй, эй, косаре, три казаки бьются. Не бийтесь, то не ваша девка. Эй, эй, косаре, то не ваша девка. Эй, эй, косаре, не ваша девка. Я же замуж не пойти, я на молоденька. Эй, эй, косаре, я на молоденька. А на тое летце, паяе приедете. Эй, эй, косаре, паяе приедете. Эй, эй, косаре, паяе приедете. Надышоў час радавацца і фанатам гурта «Багач». Дык радуйцеся! Вашыя фаварыты займаюць вельмі утульнае хіт-параднае месца. Прыступка не найвышэйшая, але для многіх і яна недасягальная. Такім чынам, на залатой хіт-параднай сярэдзіне на гэтым тыдні размяшчаецца «Багач». Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще до твоєї хати, як ти мене пустиш, ковне чула мати, як ти мене пустиш, ковне чула мати. Прызнаюся, наступная музычная кампазіцыя мне вельмі падабаецца, як і яе выканаўца. Але на вынік чацвёрты хіт-парадны радок я ніякім чынам не ўплывала. Усё вы, даражэнькія прыхільнікі. Давайте ўсе парадуемся поспеху Александра Сухарова і з задавальненнем паслухаем класную песню ў яго выкананні. Пошли
погубила девка, валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Привилася девка, так битой дорозе, так битой дорозе, так белой дорозе. А на той дорозе чорний ворон крача, чорний ворон крача, ён далеко бача. Ой, ты чорний ворон, ты сядешь высоко, ты сядешь высоко, ты бачишь далеко. Ой, посвила девка, валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Привилася девка, да к битой дорозе, да к битой дорозе, да к белой березе. К битой дорозе, к белой березе, к битой дорозе, к белой березе. Ты не бачив моих валов на Дуброве, ой, яще ж ти бачив майго батьку дома. Валов я не бачив твоих на Дуброве, ой, тільки ж я бачив твоего батьку в доме. Песенна-танцавальны марафон у разгары. Працягвае яго Дмітрый Нікітін. Хіт-парадны любімчык не збіраецца пакідаць наш шорт-ліст. Ды гэтага відавочна не дапусцяць паклоннікі. На працягу пэўнага адрэзку часу вам, сябры, удаецца ўтрымліваць выканаўцу на прэстыжных прыступках хіт-парада. А сёння дык увогуле яшчэ і бронзавы медаль атрымаць. Дмітрый Нікітін, 3-е месца. Ой, як ажаніўся стары нам лодай, ой, як ажаніўся стары нам лодай. Ой, я тая млода, жыць не хоча, ой, я тая млода, жыць не хоча. Постель стелить, спать не кладется. Ла-ла-ла-ла-ла, як ажаніўся. Ла-ла-ла-ла-ла, стары нам лодай. Ой, спать не кладется, не поцелует, ой, спать не кладется, не поцелует. Ой, я поцелует, на землю плюнет, ой, я поцелует, на землю плюнет. Старенький, ты ўжо дубинку, ты похвастал ён младую спинку. Ла-ла-ла-ла-ла, як ажаніўся. Ла-ла-ла-ла-ла, стары нам лодай. Як ажаніўся. Далей жылося. Лепей не трэба. Ла-ла-ла-ла-ла, як ажаніўся.
Борьба обострается, почути разгораются. На другую приступку пьедестала уздымается, а докладней на одну приступку опускается. Татьяна Глазунова. Так. Сёння ёй прыходзіцца ўжо звыклае, найвышэйшае хіт-параднае месца саступіць іншаму, больш паспяховаму музычнаму саперніку. Але нічога страшнага, хай у скарбонцы будзе медалі і такога гатунку. Ой, пойдем, сестрыцы, под ясну зорницу, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная, над гором, сестрыцы, желтого песочку, играй солнца и зарою, играй солнца и зарою. Як нива на сонце грала, сонце грала, а там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, а там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, цвяти рвала, ти з цвятов вянки в'язала. Посыплем сестрицы, угацы под оконцем, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Ой, пойдем, сестрицы, под ясну зорницу, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Як нива на сонце грала, сонце грала, а там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, а там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, цвяти рвала, ти з цвятов вянки в'язала, цвяти рвала, ти з цвятов вянки в'язала, цвяти рвала, ти з цвятов вянки в'язала. Цудоўная дзявятка абвешчана. Паглядзім на выдатнікаў яшчэ разок. Ой, не плачь, девка, ой, не плачь. Дмітрый Каралёў, 10 месца. Это не беда, один покине, другий полюбить. Ты еще молода. Ой, на вулиці камінь, ой, на вулиці камінь. На 9 Ірына Рамановская. Каменя липа, каля каменя липа. А уже сонейка, а уже ясное. А Лена Дубровская, 8 приступка. Сонейка на заходе, а уже манечка молоденькая, от мамки на выходе. Ой, тепер ён гарний, а завтра Тіна Шасная, сёння 7. молодая дівчина, на рушничок стане. Як почує скрипки рибки, як ні На 6 месцы Микита Белько. косари, косарики вы мои, овечачка, космодачка, кто ж тебе на пасе? Эй, эй, косари, твоя маточка. Я ж тебе люблю і любити буду, но признаюсь,
глядач у рэйтынгу 5. Шеді, точок двоє, шеді, точок двоє, чорняви обоє, шеді, точок двоє, чорняви обоє. Ой, посвіла дівка, вали на дубро. Александр Сухаров 4. Сама заблудила, привилася девка к битой дорозе, к битой дорозе, к белой дорозе. Ой, я поцелует, на землю плюнет. Ой, 3 место Дмитрий Никитин. плюнет. Я вже старенький, ти вже дубінку, біба хвоста уйом младую спинку. Як нива на сонце грала, сонце грала. Серебро у Татьяны Глазуновой. Цвяти рвала, а там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, цвяти рвала, ти з цвятов вянки в'язала. Званчей фанфары, громчей барабаны, аплодисменты. Пераходзьце ўжо ў авацыю. Усё гэта для цябе, Кацярына Дзявіс. І для твоих поклонников. Сёння ваша команда атрымлівае золото. Ура! Отправляли молодую на чужую сторону, на чужую сторону, ты в великую семью. А великая семья собралась ля стола, а мяне молоду посылают по воду. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты в великую семью. Я криниченьку знайшла і набрала пов'ядра, а покуль домой шла, я сльозами долила. Я додому прийшла, під дверами стала я і почула сама, що говорить сім'я. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты в великую семью. И почула сама, что говорит семья, а великая семья навчає мужика. Чому жонку не б'єш, много воли даєш, а за що ж я їй бить, я не умею все робить. А за что ж я ей бить? Я не умею все робить. И палить, и варить, и со мною говорить. И палить, и варить, и со мною говорить, и детей годовать, и по садику гулять. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты в великую семью. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!